Вітайце новы выпуск нашай рубрыкі «Сны ксяндза Боско». І сёння наша размова пойдзе пра грахі, а менавіта пра смяротныя грахі. Як казаў ксяндз Боско, грэх з'яўляецца прычынай усялякага зла на свеце. Грэх робіць народы нешчаслівымі. Але звернемся да сна. 5 жніўня 1860 года ксяндз Боско сабраў усіх сваіх выхаванцаў з араторыя і распачаў свой аповед. Быццам ён і яго хлопчыкі знаходзяцца ў дзімным садзе, дзе кожны займае адпаведнае месца за сталамі, якія ад зямлі цягнуцца лесвіцай далёка ўверх, так, што ледзьве можна было іх разглядзець. Усяго сталоў 14. Яны размешчаны вялікім амфітэатрам і падзелены на 3 ярусы. Аднак унізе, вакол стала, які размяшчаўся на самай зямлі, без убранства і посуду, ксяндз Боско заўважыў некалькі хлопчыкаў. Яны былі вельмі сумнымі і елі неахвотна, а іх хлеб, як салдацкая пайка, быў агідны, таму што ўжо амаль пакрыўся цвіллю. Ксяндз Боско вырашыў забараніць хлопчыкам ужываць такую ежу, але не змог. Але змог спытацца ў іх: «Чаму вам прыйшлося есці такую агідную страву?» На што хлопчыкі адказалі: «Мы павінны есці той хлеб, які прыгатавалі сабе самі, бо іншага мы не маем». Тады ксяндз Боско зразумеў, што гэта стан смяротнага граху. Аднак, чым вышэй знаходзіліся сталы, тым весялей адчувалі сябе выхаванцы і елі смачны хлеб. Іх аблічча прыгожа ззялі, і чым вышэй, тым больш ярка. Колькасць гэтых хлопцаў была вельмі вялікай. Гэта грэшнікі, якія раскаяліся. І, наканец, самыя апошнія сталы наверсе сапраўды былі багатыя на хлеб, які не паддаваўся апісанню, настолькі велічнай была яго прыгажосць. А юнакі, якія яго спажывалі, ззялі цудоўным светам і па прыгажосці і бляску пераўзыходзілі ўсіх, хто знаходзіўся на ніжэйшых ярусах. Гэта стан нявіннасці. Аднак, самае цікавае тое, што ксяндз Боско пазнаў усіх сваіх выхаванцаў ад першага да апошняга, і на наступны дзень кожнаму хлопчыку сказаў, якое месца ён займаў за сталамі. Затым у ксяндза Боско спыталі: «Ці магчыма падняцца з самага ніжняга стала вышэй?» На што ксяндз Боско адказаў: «Так, можна, але нельга сесці за самы высокі стол. Затое шмат месца за іншымі сталамі. Там багата дзіўных і смачных страў». Як падняцца вышэй, спытаеце вы? Вельмі проста, пры дапамозе споведзі. Таму што споведзь проста знішчае усе нашыя грахі, нават смяротныя. Усё, што ад нас патрабуецца, гэта добрая падрыхтоўка і сапраўды шчыры жаль за нашыя правіны. І памятайце, як казаў ксяндз Боско, зрабіце ўсё магчымае, каб вашы споведзі былі добрымі. Ну вось і ўсё. Дзякуй за ўвагу. До новых сустрэч! З Богом!